Прывітанне, даражэнькі. Гэта я, Зух Дзімыч, Зміцер. І сёмая частка «Багам ночы роўныя». Каму не хочется мой трындёж слухаць, внізе глядзіце тайм-код, джик і прамоталі. А астатнім раскажу, гэта самая частка вельмі карысная будзе паслухаць прадпрымальнікам. ИПшникам ці ФОПам в Украине это одно и то же. Вельмі показаны адносіны да прадпрымальнікаў савецкай сістэмы. Ну, і шчыра кажучы, так як выхадцы з савецкай сістэмы. Наша сістэма, то і нашай. Ну, і крыху рэалій грамадскага харчавання савецкага. Итак, сёмая частка. Сябры спусціліся па сходах у брудную цёмную страўню. Над дзвярыма вісела шыльда Казбек. Гаспадаром страўні быў армянін Харашэлі, які, як Раман пазней даведаўся ад Клядзінскага, быў вельмі спрытным інфарматарам ГПУ. Апроч таго, Харашэлі стала плаціць уладам немалую даніну, і тыя заплюшчвалі вочы на нелегальны гандаль алкаголем у яго установе. Зрэшты, бальшавікі і самі часта ў яго выпівалі. Адным словам, гэта быў свой чалавек, якога вельмі цанілі і паважалі. Калі сябры ўвайшлі ў траўню, з-за стойкі падняўся дужы мужчына за 50. Брунет з кусцістымі бровамі і праніклівымі чорнымі вачыма. «Маё шанаванне, таварышу Громаву!» «Ну і што мне з твайго шанавання?» – сказаў Клядзінскі. «З шанавання ботаў не пашыеш». Харашэлі пацёр рукі і голасна рассмяяўся. «А вы ўсё такі ж дасціпнік. Як вашае здароўе?» «Якая табе справа да майго здароўя? Ты лекар ці далакоп? Лепей знайдзі што-небудзь добрае пажэрці і бутэльку квасу, але ведаеш, добрага, неразбаўленага. Камчатка вольная?» «Вольная». «Дык валі на Камчатку, транзітам, і глядзі, без сабатажу, а то вушы паабрываю». Сябры прайшлі праз дзве малыя залі і зайшлі ў невялічкі кутны пакой. Там сялі за стол, накрыты бруднай жоўтай цыратай. Неўзабаве ў пакой увайшла босая, дзябёлая, грудастая дзеўка. Яна паставіла на стол хлеб, гатаванае мяса, агуркі і пляшку з этыкеткай «Хлебны квас». Громаў тым часам паляпваў яе па азадку. Дзеўка шчырыла да яго вялікія жоўтыя конскія зубы. «Як там твая цнатлівасць, Сонька? Яшчэ не згубіла?» «Цнатлівасць у мяне ў локці», – адказала дзеўка. «Гэтая табе б лепей спадабалася, чым данеўская», – сказаў Клядзінскі. «Бачыш, якія лыткі? Па снезе басанож хадзіць, а пад спадніцай мусіць вулкан». Клядзінскі наліў у шклянку квасу і паволі выпіў, скрывіўся і пачаў закусваць. У пакоі вайшоў армянін. «Ну як, таварыш Громаў, без сабатажу?» Харашэлі падміргнуў, паказаўшы вачыма на пляшку. Клядзінскі ўзняў угару палец і спытаў. «Што гэта?» «Палец». «Так, палец. Бачу, што ты прытомны. А колькі табе гадоў?» «Я нарадзіўся у...» «Кожная свіння нараджаецца. Ты скажы, колькі табе гадоў?» «Вы, таварыш Громаў, не надта добрыя словы выбіраеце». «А што цябе зачапіла? Я ж не кажу, што ты свіння. Хіба што ты сам так думаеш. Ты ж сябе лепей ведаеш. Дык калі табе больш за 5 гадоў, то мусіш ведаць, што гарэлкі па першым глытку не ацэніш. Так пісаў Карл Маркс у сваім «Капітале». А ці ты ведаеш тэорыю даданай вартасці?» «Не, не ведаю». «Ведаеш, круцель. На практыцы яе ўжываеш. Адліваеш гарэлку і даліваеш ваду. Ну, валі адсюль, а то ў мяне ўваччу цямнее. Халера ведае, як вам тата з мамай так валасы чэрняць». Армянін пайшоў. Раман звярнуўся да сябра. «Навошта ты яго абражаеш?» Клядзінскі здзіўлены
Апусціў шклянку, якую падносіў быў да вуснаў. Не ведаеш навошта? Каб паважаў. Каб паважаў і каб ведаў нягоднік, што я наўпраўду персона, а не якоесь там лайно. Разумееш? Іначай нельга. Браце, ты іх яшчэ не ведаеш. Звернешся да яго па-людску, дык ён адразу пачне да цябе прыглядацца. А так вушы прыцісне і будзе сядзець, як сабака ў будцы. На вуліцу бачыць, за 100 крокаў кланяцца будзе. Я вось думаю, а ці не набіць яму морду для лепшага разумення маёй годнасці? Бо агуркі, напрыклад, зусім мне не падабаюцца. Кінь ты, сказаў Роман. Я сур'ёзна кажу, дадаў Клядзінскі. Калі я першы раз сюды прыйшоў, дык ён так да мяне заходзіў і справа, і злева, а пасля пытаецца. Ці належыце вы да партыі? Я кажу, належу. А ён, да якой? А я яму ў морду і рыкаю. Што ж ты, хам, не ведаеш да якой? Да нашай, адзінай, рускай, бальшавіцкай партыі. Пасля на дыбках вакол мяне хадзіў. З ім іначай нельга. Зрэшты, годзе пра гэта. Хочаш песні паслухаць? Ёсць тут такая паслуга для асабліва дарагіх гасцей. Клядзінскі паклікаў Карашэлі і загадаў яму запрасіць да іх Тамару. Неўзабаве ў пакой увайшла маладая дзяўчына ў чорным убранні. Яна была вельмі бледная і худая, выглядала хваравіта. У яе вачах былі страх і боль. Нягледзячы на прысутных, яна села на край крэсла і паклала на калені гітару. Яна маўчала. «Што ты нам заспяваеш, Тамара?» – мякка спытаў Клядзінскі. «Што вы хочаце?» «Давай Казбек. Забягалаўка называецца Казбек, то хай будзе і песня Казбек». Дзяўчына ўзяла акорд і заспявала ціхім, нізкім голасам. «Многа я любіў дзяўчын маладых, ды пасля рашыў разам кінуць іх. Ёсць у нас легенды казкі, Аджан, ёсць і звычай наш каўказскі, Аджан. Кахетынскай вып'ем па-кунацку, каб жылося нам па-брацку». Калі дзяўчына скончыла песню, Клядзінскі звярнуўся да яе. «Баляць табе грудзі, Тамара?» «Цяпер лепей», – ціха адказала яна. «У сакавіку вельмі кепска было». Клядзінскі дастаў з гаманца колькі банкнотаў і даў дзяўчыне. «Гэта табе, дзядзьку не давай». Яна абыякова ўзяла грошы, падзякавала і выйшла з пакою. Клядзінскі пэўны час насвістваў рэфрэн мелодыі, пасля заспяваў цяжкім хрыплым басам. «Ёсць у нас легенды казкі, Аджан, ёсць і звычай наш каўказскі, Аджан. Кахетынскай вып'ем па-кунацку, каб жылося нам па-брацку». Урэшце ён грымнуў кулаком па стале і кінуў. «Халера на ўсё гэта!» «Што? Всё гэта? Разумееш, гэта і дзяўчына. Сонька мне пра яе апавяла. Ёй таксама гэтай дзеўкі шкада. Хіба тут ёй месца? Яна хворая на сухоты. А за пару рублёў абы якому гаду спявае. Слухае розныя свінствы. Не мазгу з гэтым змірыцца. Гэта горш баліць, чым уласная крыўда. Як яна сюды патрапіла? Бацькоў на Каўказе бальшавікі да божанькі паслалі. Яе, 14гадовую тады дзяўчыну, ледне цэлым швадронам згвалцілі. Захварэла на нервовую хваробу. Пасля гэты Карашэлі яе да грудзей прытуліў. Якісьці там яе далёкі сваяк. Ды так прытуліў, што адзін цень ад яе застаўся. Гэта жыццё. Халера не жыццю гэта. І паўсюль наўкола адно і тое ж. Альбо гад, альбо ахвяра гадаў. Клядзінскі замоўк і доўга бяздумна глядзеў на стол, пальцам размазваючы па цыраце разлітую гарэлку. Намаляваў пяціканцовую зорку, пасля ў сярэдзіне серп і молат. Тады літары Р, С, Ф, С, Р.
Урэшце ляснуў далоней па стальніцы і ўсё сцёр. Калі сябры вярнуліся дадому, ужо звечарэла. У зале яны заспелі Данеўскую і палітрука Савеню. Тыя бурліва пра штосьці спрачаліся, можа, нават сварыліся, бо ў Данеўскай на шчочках былі чырвоныя плямы, а Савеня нервова барабаніў пальцамі па стале. Данеўская звярнулася да Клядзінскага. «Таварыш Громаў, калі ласка, скажыце мне шчыра, ці ўвядзенне НЭПу не азначае капітуляцыі, значыцца адмаўленне магчымасці ажыццяўлення праграмы партыі і падрыву даверу грамадзянаў да ўладаў? Я, Ніна Андрэевна, так мяркую, цвёрда сказаў Клядзінскі, што трэба біць буржуазію, і ўсё тут. А астатняе мне зусім не цікава. Я ведаю, як камандаваць салдатамі. Ведаю, што трэба для развіцця іх класавай свядомасці. А палітыка, ці то ўнутраная, ці то замежная, мяне зусім не цікавіць. Палітрук ухвальна кіўнуў галавой, а Данеўская спляла рукі на каленях. Але ж, Іван Дмітрович, гэта ж не палітыка. Проста размова паміж сваімі людзьмі. Я вам зараз патлумачу. Вось ёсць магутная партыя, наймагутнейшая ў свеце. Гэтая партыя кіруе вялізнай краінай і ўсё трымае ў сваіх руках. І раптам гэтая самая партыя звяртаецца да спекулянта, да ценевіка і просіць: «Ратуйце нас, грамадзяне, бо мы паміраем з голаду, пастаўце на ногі гандаль, дайце хлеба». І гэта робім мы, хто валодае рэцэптамі на ўсе хваробы іншых ладоў. Хіба гэта добра? Палітрук Савеня слухаў развагі Данеўскай і саркастычна ўсміхаўся. Пасля пачаў гаварыць павольна, паблажліва, нібы звяртаючыся да дзіцяці. Але адразу было відаць, што ён стрымлівае раздражненне. А што рабіць, калі на шляху да мэты спатыкаешся з перашкодай? Што? І, не чакаючы адказу, працягнуў: «Тады трэба адступіць, каб узяць разбег і перашкоду пераскочыць». Данеўская засмяялася. «Так, пераскочыць, а за перашкодай будзе кляка. Значыць, трэба ў яе вваліцца». Савеня паківаў галавой. «Не трэба прымаць гэтыя рэчы так трагічна. Партыя мае столькі зрабіць, столькі перашкодаў, што цяжка ўсяму даць рады. Хай жа і спекулянты папрацуюць для партыі, а мы здолеем атрымаць карысць нават ад паразітаў. А што будзе пасля? Пасля мы іх знішчым, як знішчылі старую буржуазію. А ці гэта будзе сумленна? Ого, сумленна. Яшчэ чаго, гуляцца ў шляхетныя пачуцці мы не будзем. Гаворка тут ідзе пра агульнае дабро. Можна пытацца, ці будзе гэта карысна для краіны. А я ведаю, што абавязкова будзе карысна. Бо тым часам можна будзе падрыхтавацца да далейшай працы згодна з праграмай. Зразумейце, калі ласка, хаця б тое, што інтэлігенцыя ўсяго света гэта бачыць і разумее. І што нам да інтэлігенцыі ўсяго света? Нас больш абыходзяць капіталісты, з якімі мы гандлюем. Яшчэ нас цікавяць сяляне і рабочыя. Іх на наш бок заўсёды завабяць агітатары. А інтэлігенцыя? Рэвалюцыі паказалі, што з інтэлігенцыяй не трэба лічыцца. Інтэлігенцыя бесхрыбетная. Яна нерашучая і баязлівая. Рамана гэтая размова знудзіла. Пару разоў ён зірнуў на Клядзінскага і ўбачыў на яго твары дзіўную усмешку. Погляд Клядзінскага, скіраваны да Савені, калі той прамаўляў, быў халодны і іранічны. Пэўны момант палітрук сустрэўся вачыма з Клядзінскім і раптам замоўк. Пасля неяк няўпэўнена звярнуўся да яго. А вы, таварыш, як глядзіце на гэтае пытанне? А ніяк. Мяне гэта попросту нудзіць. Я маю сваю лінію і трымаюся яе. Біў буржуазію і буду біць. Я ў 19-м годзе са сваім батальёнам 2 палкі дзянікінцаў ушчэнт разбіў, а ў 20-м дарогу ад Беразіны да Віслы пшэкамі высцеліў.
І ведаю, што мне яшчэ давядзецца папрацаваць. Вы пра мяне яшчэ пачуеце. Громаў пакажа саветам, што ён умее. Хай толькі пачнецца вайна. А цяпер мушу развітацца, бо трэба збірацца ў дарогу. Служба. Клядзінскі паціснуў руку Данеўскай, дзякуючы ёй за гасціннасць. Тады падышоў да падлітрука. Так, таварыш, спадзяюся, што на 7-й, сама позняя 8-й год рэвалюцыі Еўропа будзе наша. Раман зацеміў, што далонь палітрука пачырванела, але не зразумеў чаму. А Клядзінскі працягваў сціскаць яго руку. А на 10-й год рэвалюцыі гэтая зорка, Клядзінскі ляснуў сябе левай рукой па будзёнаўцы, ахіне цэлы свет. У гэты момант палітрук прысеў. Ах, выбачаюся, сказаў Клядзінскі. Трошкі замоцна. Я так часам сардэчна развітваюся з таварышамі. Палітрук расціраў злепленыя ў поціску пальцы, а Раман пайшоў праводзіць Клядзінскага на двор. Галава ягоная гула ад выпітай гарэлкі. Увушшу гучала песня Тамары. Раман пачаў яе напяваць. Ёсць у нас легенды, казкі, аджан. Ёсць і звычай наш каўказскі, аджан. Сябры спыніліся перад брамай, Клядзінскі сказаў. Калі зменіш кватэру, прыходзь сюды часам. Я заўсёды ў Ніны спыняюся. Ён замоўк, праз пэўны час працягнуў. Ты чуў таго гада? Ён яшчэ нічога, маленькая паскуда. Ёсць яшчэ горшыя. Ну, шчасліва, заўтра буду ў Польшчы. Што там Бася парабляе цікава? Як падумаю пра Тамару і пра тое, што з маёй бацькай магло б тое самае здарыцца. Халера мяне бяры. Грукнула брамка, паплыў аддаляючыся гук хуткіх крокаў і насвістванне інтэрнацыяналу. Раман вярнуўся ў залю, Савені ўжо не было, Данеўская ў задуменні сядзела каля стала, абапёршы галаву на левую руку. Валасы яе былі гладка зачасаныя. Твар быў бледны, стомлены, пануры. Раману раптам здалося, што яна вельмі падобная да Тамары. Ён адчуў да яе яшчэ большую сімпатыю, бо яна таксама была нешчаслівая. Наблізіўся да яе, сеў на падлозе ля яе каленяў і, гарэзліва зазіраючы яе ў вочы, спытаў. А ці ведаеце вы песню «Казбек»? Ведаю. А ці вы яе любіце? Так, прыгожая. Я вам яе спяю. Раман пачаў спяваць, Ніна Андрэевна глядзела яму ў вочы і раптам рассмяялася. Вы здзяцінілі? І здаецца мне, што вы п'яны. Дыхніце, калі ласка. Раман дыхнуў. Ну, канечне. Сёння можна, Ніна Андрэевна. Сёння чырвоны май. Наш май. Ёсць у нас легенды казкі, аджан. Ёсць і звычай наш каўказскі, аджан. Раман узяў жанчыну за рукі і пачаў кружаляць з ёй па пакоі, напяваючы. Калі ён яе адпусціў, Данеўская не змагла ўтрымаць раўнавагі і апусцілася на падлогу. Раман зноў схапіў яе за рукі і зноў пачаў кружаляць. Ох, вар'ят, пусці! У мяне галава закруцілася. У мяне таксама, не бяда. Раман упаў разам з ёй на сафу і, цалуючы яе ўсё больш палка, паўтараў. Наш май, Ніна, чырвоны, чырвоны, чырвоны май. Скончана 7-я частка. Калі падабаецца, подписывайся на мой канал, пиши камент, напрыклад, мне б цікава было даведацца, а як вы в сваім жыцці сутыкаліся і удзельнічалі ці не удзельнічалі у чырвонага траўня, 1 траўня святкаванні. І да пабачэння, да новай часткі, даражэнькія.